Дорогі білорусі! Шановні сябри, я думаю, що ми всі досконало розуміємо, ті, хто тут зібрався, так само наші поплечники у Білорусі, більшість білорусів, об тим, що сьогодні існує велика погроза далейшого існування нашої держави, Республіки Білорусь, суверенітету і незалежності нашої країни, коли хочете, навіть існування білоруської нації, бо той режим, супроти якого ми повстали мирно у жнівні 2020 года, а шмат хто і раней, і великі дякую їм за гэта, за тое, що змагався з Лукашенком і його режимом на протягу 28 годов, яны виходили на гэтый протест для того, каб аднавіць правы чалавека, свободу і демократію нашай краіны. Але сёння не толькі гэта хвалюе нас, кожнага беларусаў, хто нарадзіўся на беларускай зямлі, альбо не нарадзіўся, але пачуваецца беларусам незалежнасць і існаванне нашай дзяржавы. Лукашэнка давёў да стану Беларусь, калі іншаземныя войскі знаходзіліся і знаходзяцца і будуць зноў знаходзіцца на тэрыторыі нашай краіны, акупаваўшы нашу беларускую зямлю, фактычна ставячы пад пагрозу існавання нашай дзяржавы. Але мы павінны таксама сказаць вельмі дакладна і дасканала, што сёння, калі Лукашэнка зноў дасць згоду на тое, каб вялікі кантынгент, вялікая групоўка расійскіх узброеных сілаў прыехала ў Беларусь і пагражала чарговым наступам на Украіну, што можа адбыцца? І тут я хацеў бы падумаць кожнаму з нас. Можа адбыцца наступнае, аб гэтым ужо сказалі ўлады Украіны, што яны будуць вымушаны нанесці прэвентыўныя ракетныя ўдары па расійскіх войсках, якія будуць збірацца на тэрыторыі Беларусі. Чаму яны гэта будуць рабіць? Таму што і сказалі аб гэтым і Данілаў, сакратар Рады бяспекі Украіны, сказаў пра гэта і Алексей Арыстовіч, дарадца офіса прэзідэнта. Яны будуць вымушаны гэта рабіць, каб не паўтарыць яшчэ раз Бучу і наступ на Кіеў. Лукашэнка ў гэтым прызнаўся ў інтэрв'ю агенцтву Франс Прэс і не толькі, што менавіта ён даў згоду адкрыць беларускую мяжу з поўначы на Украіну, увайшло 20 тысяч расійскіх салдатаў. І для мяне, для беларуса, вельмі цяжкае гэтае пытанне. Ці маюць украінцы права зрабіць гэты націск? Хутчэй так, але ці хочам мы гэтага? Не, мы гэтага, я думаю, напэўна не хочам. Што мы можам зрабіць? І таму нам вельмі важна тое, што зараз робіць Украіна. Яна вельмі моцна, сістэмна дасылае сігналы Лукашэнку. Калі вы гэта зробіце, хочу сказаць, ты, ну ўсё ж такі міністр культуры, калі ты гэта зробіш, то ўся адказнасць за гэта будзе на цябе. Тое самае нам важна сказаць і нашым заходнім партнёрам. Яны павінны выставіць такі ультыматум для Лукашэнкі, што калі ён дапусціць зноў расійскія войскі на тэрыторыі Беларусі, ён атрымае такі моцны адказ, палітычны, іншымі сродкамі, што ён не зможа ад гэтага ўжо ніколі аправіцца. Бо мы не хочам перадусім, каб вайна была на зямлі беларускай. Нам вельмі цяжка пераносіць нават тое, што з Беларусі ліцяць ракеты, стартуюць самалёты, што з Беларусі атакавалі Украіну. Але Лукашэнка хоча давесці сітуацыю да таго, што ўжо і на беларускую землю прыйдзе вайна. І мы павінны ўсім беларусам сказаць, хто сумняецца. Бо мы таксама чытаем з вамі сацыялагічныя пытанні і бачым, хто сумняецца, што менавіта ён будзе адказваць за гэта. Лукашэнка, менавіта яго персанальная адказнасць, калі здарыцца дзеянні ў адказ з боку Украіны. Гэта першае, што я хацеў сказаць. Вельмі важна нам таксама зразумець, што аб'яднаны пераходны кабінет, гэта структура, якая фармуецца, і вы слушна ставіце пытанні і камунікацыі, і гэтак далей. Але шчыра вам скажу, што перад вамі стаіць, ну нема тут спадара Сахашчыка па важных прычынах, і нема Татьяны Зарэцкай, але гэта толькі тыя, хто сёння ў кабінеце, нема больш людзей. Тобто мы яшчэ там, ну даслоўна, некалькі асобаў, мы яшчэ фарміруемся, і мы разумеем выклік, які прынялі на сябе, але і разумеем, што мы павінны працаваць хутчэй, мы будзем гэта рабіць. Транзітны перыяд, за які я адказваю. Гэта прынцыповае пытанне, і сёння ў нас была сустрэча са стратэгічнай групай. Я думаю, з самымі лепшымі стратэгамі мы камунікуем, якія маюць розныя пункты гледжання.
і у правий бок, і у левий бок, і по центру, і усі разом готові опрацювати гэтую стратегію на транзитний період. Але як адказний за гэтае питання, што я хочу звернути увагу? Ми повинні зробити, і гэта моя адказність, а розуміння і нас усіх, ситуацію, калі у кожным районі, у кожнай вобласці, у кожным міністерстві, ва ўрадзе, ну, адміністрацію Лукашенко адкідываю ў бок, павінны быць нашы людзі. Альбо мы падрыхтуем такіх людзей, гэта трэба зрабіць экспрэсова, каб яны маглі ўвайсці ў кожны райвыканкам, аблвыканкам, у міністэрства і ўзяць пад кантроль сітуацыю, калі гэтая сітуацыя будзе патрабаваць. І гэта таксама для нас заданне. Маёй адказнасць з'яўляецца крымінальная пераслед рэжыму Лукашэнку і яго харуснікаў. Гэта цяжкое пытанне. Я скажу шчыра, што каманда народнага антыкрызіснага ўправлення, якое я ўзначальваю, а сёння ў кабінеце, мы трацім на гэта самы вялікі рэсурс, чалавечы, інтэлектуальны, перапіска. Вось я сёння сустракаюся з намеснікам памочніка дзяржсакратара Злучаных Штатаў Амерыкі, і я менавіта пра гэта буду гаварыць. Ёсць трошкі ў нас палітычнае неразуменне. Але я думаю, што мы на добрым шляху. Сёння былы старшыня Конституційнага суда Літвы паінфармаваў мяне, што пракуратура Літвы прыняла першую справу супраць суддзі беларускага, які выносіў і працягвае выносіць палітычна матываваныя прысуды беларускім грамадзянам. Так што ўжо створана чорная кніга суддзяў. Яны павінны зразумець, усе тыя, супраць якіх пачаты крымінальныя следствы, яны будуць адказваць. І гэта мой абавязак, і я зраблю ўсё, каб так адбылося. І Лукашэнка будзе сідзець у міжнародным крымінальным трыбунале. Ён вельмі баіцца лёсу Мілошэвіча. Я ведаю гэта дакладна, з крыніц блізкіх да яго. Ён перажывае, ён нават абмяркоўвае сваімі паплечнікамі. Ён не хоча гэта паўтарыць. Так я кажу яму адкрыта, ён чытае нас, ён слухае. Нават на сённяшняй нарадзе з генераламі, гэта ж бачна. Ён будзе сядзець у міжнародным крымінальным судзе. Я ў гэтым перакананы. Мы зробім усё, каб так адбылося. Хацелася б, каб учора. Хочацца, каб сёння. Ну добра, няхай заўтра раніцай. Але напэўна гэта будзе. Мы да гэтага прыйдзем. Так што я хачу вас таксама запрасіць. Далучайцеся да будовы новых структур новай Беларусі на транзітны перыяд. Нам патрэбны валанцёры па санкцыйных спісках. Мы размаўлялі з польскім урадам. Польскі ўрад, Міністэрства ўнутраных справ мае магчымасць, вось вы часта пішаце нам, прапагандыст з'явіўся на вуліцы Варшавы, там яго знайшлі, зрабіце штосьці. Ну, зразумееце, мы ж не можам яго ў спісак унесці і паставіць на мяжы яму шлабак, але мы атрымалі абсалютна ясны палітычны сігнал, што зараз мы можам напрамую гэта прапаноўваць. І я спадзяюся, што нас падтрымаюць польскія ўлады, і хаця бы ў Польшу яны ўжо не ўедуць. Але нам таксама тут трэба рэсурс. Гэта ж трэба ўнесці ўсіх прапагандыстаў, усіх тых, хто заклікае да гвалту, хто робіць гвалт супраць беларусаў, хто заклікае да агрэсіі супраць Украіны. Просто рук не хапае, шчыра. Калі ёсць, людзі гатовы, калі ласка, запрашаем. Я перакананы, што наша перамога, яна бліжэй, чым нам сёння здаецца. Я ад усяго сэрца веру. Светлана Георгіевна сказала, што яе матывуе. Песня «Муры». Мене матывуе, можа, жахлівая справа, але калі я бачу, колькі людзей трапляе за краты кожнага дня, калі я бачу, колькі людзей, якіх я ведаў, Павел Знавец, якога я ведаў, зараз арыштаваны, Наталя Дуліна, якую я ведаў, зараз арыштаваны, я не магу здацца. І я, гэта мене матывуе, я не здамся. Я спадзяюся, што мы не здамося разам. І разам мы пераможам. Жыве Беларусь!